Да гэтай узроставай групы асаблівая ўвага. Беларуская федэрацыя футбола ўдзельнічае ў праекце УЕФА па стварэнні дзіцячых футбольных акадэмій. Ужо набраныя каманды сталенавітых хлопцаў 2000-га, 2001-га і 2002-го гадоў нараджэння, на чарзе 2003. Так што цяперашні скураны мяч для некаторых юных футбалістаў можа стаць трамплінам у вялікі спорт. Вот сегодня мы осуществляем набор, и с 1 сентября начнет функционировать специализированный класс при академии, при федерации футбола, в академии нашей футбольной 2003 года рождения. Поэтому мы сегодня начинаем просмотр этих игроков, кандидатов. Мы порекомендовали вашим тренерам, вашему региону отобрать здесь на месте и тех лучших ребят, которые проявят себя в областных соревнованиях, привести на республиканский смотр. И тогда при комплектовании 2003 года как раз и будет та картинка, которая нас интересует. Мы заберем все то лучшее, что у нас есть в регионе. А выбирать есть с кого? Скураный мяч николи не отшивал проблем с колькостью удельников. Нават падчас летніх канікулаў сабраць каманду для паездкі на турнір не з'яўляецца праблемай. Каманда з Калінкавічаў прыязджае на абласны этап скуранога мяча на працягу апошніх гадоў практычна ў нязменным складзе. Мяняюцца толькі ўзроставыя катэгорыі, у якіх выступаюць хлопцы. Праўда, перамагчы не атрымліваецца. Спыняліся за крок ад першага месца, аднак нягледзячы на гэта, гуляць і трэніравацца не кідаюць. Мы ўжо знаем друг друга лет 7, наверное. Играем, у нас там есть мини-площадка, и мы там все время играем каждый день. На гэты раз у групе гарадоў футбалісты з Калінкавічаў фінішавалі на трэцяй пазіцыі. Лепшымі сталі жлабінчане. У суперфінале яны сустрэліся з футбалістамі з Будакашалёва, якія першынствавалі ў групе раёнаў. Атрымаўшы перамогу з лікам 1-0, хлопчыкі з Будакашалёўскага раёна будуць прадстаўляць Гомельскую вобласць на рэспубліканскім фінале, які пройдзе ў верасні. Максім Савін, Ігар Марышчынка, тэлерадыёкампанія «Гомель».